Устань і іди. Слово Боже у 30-ю неділю звичайною скеровує нашу увагу на довір до Бога, наше духовне життя, наші відносини з Богом і з іншим чоловіком. Вельми складана уявіть, наколькі болюче буває чоловіку, коли він страчває зрок, коли він не бачить пригожості навокольного світу, не бачить людей, не бачить тих людей, до яких докранається його серце, не бачить і не може нічого з гэтым зробити. Слово Боже, яке сьогодні ми почули, показує шлях святої землі. Ісус Христос з учнями накеровується у Єрусалим. Вони виходять з Єрихона, самого старожитного городу гэтага світу. Але важно звернути увагу не тільки на гэтую мясцовасць, не толькі на гэтую прыроду, але важна звярнуць увагу на людзей таго часу, якія бачылі Езуса Хрыста, якія крочылі за ім. Адразу ў вочы кідаецца жабрак Бартамей, які усё жыццё пакутаваў, бо не бачыў і не мог нічога з гэтым зрабіць. Таксама бачым людзей, пілігрымаў, якія праходзілі каля Езуса. Напэўна, многія крытыкавалі яго, напэўна, многія абураліся на гэтага жабрака, які вельмі моцна крычаў. Але толькі гэты жабрак, па-сапраўднаму, будучы сляпым, заўважыў самае галоўнае, заўважыў самае дарагое і самае вялікае. Заўважыў Езуса Хрыста, Сына Божага. І ён пачынае крычаць мацней, крычаць, каб Езус Христос дакрануўся да яго, каб Езус Христос паразмаўляў з ім. Хоць і многія яму казалі спыніцца і замоўкнуць. Вельмі важна сягоння кожнаму з нас задаць пытанне ўласнага сэрца. А кім мы з'яўляемся на дарозе нашага жыцця? Мы з'яўляемся гэтым жабраком, які працягвае маліцца і заклікаць Бога, альбо мы падобныя на людзей, якія жывём, быццам нас нічога не датычыць. Вельмі складана быць сляпым у сэнсе фізычным, але найбольш складаней і страшней быць сляпым у сэнсе духоўным. Калі мы жывем, крыўдзім іншага чалавека і жывем, як бы нічога не адбываецца, мы жывем з уласным эгаізмам, жывем з уласнай злобай, жывем з уласнай гардыняй і з уласнай крытыкай. І мы часам нават не думаем звярнуцца ў малітве да Пана Бога, каб сказаць: «Пане Езу, дапамажы мне, маёй сям'і, маім родным і блізкім». Як часто мы кажем шмат,
слов любові. Я тебе люблю. Я хочу бути з тобою на протягу усього моєго життя. Але як часто ми забуваємо сказати: коханая, давай помолимся разом. Давай разом сходим у святиню. Давай разом звернемся до Пана Бога, каб Ён быў сярод нас, каб Ён дзейнічаў у нашай сям'і, каб Ён заўсёды быў у нашым сэрцы. Па-сапраўднаму, калі мы адыходзім ад малітвы, адыходзім ад Бога, адыходзім ад святых сакраментаў, мы пачынаем гуляць у рулетку з грахом. Мы тую обиду, тую злость накіроўваем на сябе саміх. Сягоння не помолилися, сягоння не прабачылі, сягоння не попросили прабачэння, і нібы нічога не адбылося. Усё нібы на сваіх месцах. Але заўтра можа быць інакш. У выніку сваёй абыякавасці, у выніку свайго самалюбія мы можам страціць самае дарагое, што ёсць у нашым жыцці. Мы па-сапраўднаму заўтра у выніку нашай злосці можам не ўбачыць таго чалавека, якога любілі. Мы заўтра у выніку нашай абыякавасці можам не дакрануцца да чалавека, які прысвячаў нам жыццё. Вядома, наша жыццё яно вельмі прыгожае, але вельмі таксама і кароткая. Мы не ведаем, што будзе з намі праз гадзіну, праз дзень, месяц альбо год. Але мы ведаем, хто можа нам дапамагчы. Езус Христос, які сягоння звяртаецца да кожнага з нас: устань і ідзі. Ідзі да таго чалавека, якога ты пакрыўдзіў, і папрасі прабачэння. Устань і ідзі. Устань і ідзі да таго чалавека, які пакрыўдзіў цябе, і прабач. Бо ты таксама чалавек, і ты таксама памыляешся, і табе таксама патрэбная дапамога. Устань і ідзі. Ідзі да таго чалавека, які на цябе спадзяецца, які цябе любіць, які цябе хоча бачыць. Устань і ідзі. Ідзі да святыні. Ідзі да святых сакраментаў. Ідзі са словамі: Пане Езу, дакраніся. Дакраніся да майго сэрца. Дакраніся да майго жыцця. Дакраніся да маёй любові. Бо я чалавек слабы. Я магу многае, але без цябе я зрабіць усё не магу. І вельмі важна, каб сягонняшняя нядзеля, сягонняшні вельмі прыгожы восеньскі дзень, каб па-сапраўднаму накіраваў нашае сэрца на Божую любоў. Каб мы па-сапраўднаму задумаліся. Магчыма, дзесьці далёка ёсць той чалавек, які на мяне скардзіцца. Магчыма, дзесьці далёка ёсць чалавек, якога я пакрыўдзіў.
Магчыма, дзесьці далёка жывуць нашыя старыкі, нашы мамы і таты, нашы бабулі і дзядулі, якім мы ў выніку нашай абыякавасці забываем патэлефанаваць і забываем запытаць, як яны, ці ўсё ў іх добра, які у іх настрой. Па-сапраўднаму, у жыцці мы заўсёды спяшаемся. Спяшаемся дасягнуць многіх рэчаў. Спяшаемся пабудаваць дом, купіць аўтамабіль. Спяшаемся кончыць нейкую навучальную установу, але ў выніку гэтай спешкі мы не заўважаем самага галоўнага. Мы не заўважаем Езуса Хрыста побач. Мы не заўважаем нашага бліжняга побач. Мы не заўважаем саміх сябе. Не заўважаем па-сапраўднаму патрэбы нашай душы, патрэбы нашага сэрца. І вельмі важна, каб мы сёння, кожны з нас, устаў і паглядзеў у люстэрка сваёй душы, ці наведзены там парадак, ці па-сапраўднаму нашае сэрца яно гатова любіць, яно гатова разумець, яно гатовае прабачаць. І няхай гэты дзень па-сапраўднаму адкрые нашыя вочы, адкрые нашыя вушы і адкрые нашае сэрца на тое, што кожны з нас з'яўляецца чалавекам. Кожны з нас па-сапраўднаму бывае слабым. І кожны з нас заўсёды залежыць ад іншага чалавека, залежыць ад Божай дапамогі. І вельмі важна, каб мы пачалі жыць, а не існаваць. І каб тыя словы, якія мы кажам у пачатку нашых сямейных, сужэнскіх адносін, мы па-сапраўднаму сказалі сэрцам на працягу усяго нашага жыцця. Аман.